Чым заняцца у Лідзе? 7 цікавостак. І адразу прапаную рушыць на савецкую, былую віленскую, адну з найстарэйшых вуліц горада. Тутака ў нас праваслаўны сабор, які першапачаткова быў касцёлам пры лідскім кляштары Піяру, якіх у Беларусі было небагата. А вось што было ў будынку за савецкім часам, дакладна не адгадаеце. Побач каталіцкі храм, у якім схаваны абраз Маці Божай Ружанцова. Ён вельмі стары. Далей паркі, а іх у Лідзе як мінімум 2. Для адпачынку самае яно. Яшчэ адна невідавочная цікавостка – фірмовая крама тых самых лідскіх кедаў – чаравічкі. У Лідзе і без экскурсіі на лідскі бровар? Ну не, ідзем глядзець. У Лідзе багата самых розных помнікаў, якія прысвечаны выбітным асобам і розным гістарычным перыядам. Усе і не ўзгадаеш, таму пералічваем разам. Па ежу мне ўсе раілі ісці ў рэстарацыю Кумпяк. Каюся, не паспеў. А вось па каву зайшоў у Міцкевіча 22. Ну а скончым мы ў лідскім замку. Як кажуць, з яго і пачыналась гісторыя горада. А якія бы вы дадалі аб'екты ў спіс, што паглядзець у Лідзе? Дзеліцеся ў каментарах.